моцны, тонкі, смелы, візуальна дасканалы. Часопіс «Тайм». Гэта вяршыня візуальнага майстэрства Міядзакі. Часопіс «Варайэці». Падымаецца вецер, мультфільм, які займае дух. «Сінема Блэнд». Магчыма, найвялікшы анімацыйны фільм у гісторыі кінематографа. Фільм «Кропка.ком». Гісторыя геніальнасці і дзіва. Там, дзе мары здабываюць крылы. Гэта развітальны твор генія Хаяо Міядзакі. Падымаецца вецер. Ад 28 ліпеня у кінатэатрах «Москва» і «Вэлком Сінема». Падрабязнасці на kinocong.by.